Ці Александр Лукашенко ўрэшце справіўся з траўмай з 2020 году і што змянілася, зменіцца ў Беларусі пасля таго, як ЦВК сёмым разам абвясціла прэзідэнтам Александра Лукашенко, ці вызваляць палітвязняў, ці зменшыцца рэпрэсіі. Добрый дзень, тут Ганна Соус, мы ў жывым эфіры «Піку свабоды» разам з сябрам Каардынацыйнай рады, блогерам, прадпрымальнікам, былым вязням Александром Кныровичем. Добрый дзень, спадар Александр. Дзень добры, паважаная Ганна, дзень добрым всем гледачам радыё «Свабода». Дзякуй вялікі, што змаглі прыйсці ў наш жывы эфір. Маё першае пытанне, ці вы бачыце хоць якія прыкметы таго, што нешта мяняецца ў Беларусі пасля нядзелі, пасля дня выбараў, на якіх 70гадовы Лукашенко перабраўся ўжо сёмы раз в умовах палітычнага крызісу, ва ўмовах шырокамаштабных рэпрэсій. І выбары прайшлі пад поўным кантролем уладаў, яго супернікі былі тэхнічнымі кандыдатамі, рэальная пазіцыя ў турме ці эміграцыі, практычна стэрыльная кампанія. Ці супакоіўся, ці супакоіцца Лукашенко, як вы мяркуеце? Я мяркую, што няма ніякіх прыкметаў на тое, каб ён супакоіўся, бо прайшлі выбары, найбольш нецікавыя выбары ва ўсей гісторыі Беларусі, але яны падкрэсліваюць толькі тое, што зараз нашыя сілавыя органы кантралююць краіну, што няма ніякіх апазіцыйных зараз партый, няма ніякіх НКО, няма незалежных сродкаў унутры самой краіны, і таму гэтыя выбары сведчаць толькі аб тым, што краіна знаходзіцца пад кантролем. Але не сведчыць нічога аб тым, як жыхары краіны ставяцца да Лукашэнкі. Па сацыяльных апытанках мы бачым, што яго падтрымліваюць все тыя ж самыя 33%, ніяк не больш. Не больш за траціна беларусаў падтрымліваюць сёння Лукашэнкі, таму у яго няма ніякіх падстаў лічыць, што ён нешта пераадолеў пасля 2020 года. Ён загнаў краіну кудысьці у куток, все вольныя думкі, але не больш за тое. І мы бачым, як прадоўжваецца, калі б гэта была такая сапраўдная перамога, то, напэўна, ён бы спыніў гэтыя размовы аб тым, што робяць гэтыя людзі там за мяжой, у Варшаве, Празе ці у Вільна. Так, але ж гэтыя размовы не спыняюцца, і сёння там тур зноў, тур гэта прапагандыст, канешне, мы разумеем, што ён кажа, ён не кажа тое, што ён сам лічыць, ён кажа тое, што яму кажуць КДБ, і ён зноў размаўляе з гэтымі, умоўна кажучы, беглымі аб тым, што ім рабіць і як ім рабіць. Таму нічога не скончылася, гэта была такая тэхнічная паўза, некае фіксаванне вось гэтага становішча, што краіна пад кантролем, і не болей за тое. Таму, ведаеце, каб пераадолець вось гэтыя псіхалагічныя траўмы, трэба ўсё ж такі неяк папрацаваць з ёй, прызнаць свае асабістыя памылкі, у нашым выпадку выпусціць усіх палітвязняў, пакараць вінаватых у злачынствах, правесці новыя вольныя выбары, і толькі тады можна пераадолець наступствы 2020 года. Таму нічога, ніякіх прыкмет зараз няма. Я хочу звярнуцца да нашай аўдыторыі, мы ў жывым эфіры. Як вы мяркуеце, ці зменшыцца рэпрэсію ў Беларусі пасля 26 студзеня? Александр Кнырович лічыць, што не. Якое ваше меркаванне? Адказвайце ў каментарах да гэтай трансляцыі. Таксама задавайце пытанні Александру Кныровичу, ці каментуеце. Такім чынам нашу размову зможа паглядзець як мага больш людзей, але памятайце пра бяспеку. Спадар Александр, вы кажаце, што нічога не зменіцца, няма ніякіх прыкметаў, але было запрошана даволі шмат замежных журналістаў. Там 4,5 гадзіны, нават больш. Ён адказваў на пытанні. Спрабавалі дэманстраваць там пэўных назіральнікаў ад СНД, ад АДКБ, ад нават еўрапейскіх, але якія не маюць дачынення да прафесійных еўрапейскіх інстытуцый, якія займаюцца назіраннем. Штосьці все ж нейкі сігнал захаду ён хацеў даць. Ён хацеў нейкім чынам перагарнуць старонку. Ці гэтае атрымалася? Вы ведаеце, мы разумеем яго намаганне размаўляць менавіта з захадам. Таму той, чаго ён дасягнуў за 4 гады, у першую чаргу, гэта абсалютная манапольная залежнасць ад Крамля. Мы разумеем, што калі раней былі розныя рынкі, калі раней у эканоміцы ставіліся такія мэты, як дасягнуць структуры экспорту 30-30-30, траціна, канешне. Траціна ў Расію, траціна кудысьці ў захадныя краіны і траціна ў так званыя краіны далёкай дугі. То зараз у нас там пад 70% гэта ўсё Расія. І ў палітычнай сферы, і ў абарончай сферы, і ў усіх астатніх ён бачыць гэтую залежнасць. І з цягам вайны, якая павінна была прадоўжвацца, калі не 3
дні, то 3 тыдні, а зараз уже сканчваецца 3-й год, з цягам гэтай вайны гэтая залежнасць все больш і больш умацоўваецца. І таму у яго вельмі такое, ведаеце, натуральнае такое памкненне ўсё ж такі размаўляць з краінамі захада. Ён робіць шмат такіх рытарычных хадоў, рытарычных размоў. У яго было ўяўленне, калі ён правядзе такія ціхія выбары, то нешта зменіцца ў гэтых стасунках. І таму гэтая прэс-канферэнцыя, якая там доўжылася 4,5 гадзіны, на якую ён паспеў нагаварыць, ну, вельмі, ведаеце, шмат рознага, меня вельмі ўразіла яго такія цалкам расійскія выказванні ў бок былога прэм'ер-міністра Великабрытаніі, так? Таму ён паспеў нагаварыць многа, і я бы не ставіўся з нейкім такім, ведаеце, увагай да колькасці замежных журналістаў. Таму, калі, ведаеце, калі ў Кітаі будзе, ну, не ведаю, съезд партыі, там, сход партыі, ці пераназначэнне там гэтага Сі Цзіньпіня, да іх таксама прыедзець шмат захадных журналістаў, якія будуць абмяркоўваць сітуацыю, апісваць гэтае тое, што адбываецца. Іх будзе ў 10 разоў больш. Але наяўнасць гэтых журналістаў нічога не кажа аб дэмакратычнасці выбараў, аб тым, што адбываецца ў самой краіне. Ведаеце, цікавасць такая, як да такого, ну, не ведаю, дзікага звера, які робіць, ну, не тое, што належыць рабіць у краіне ў 21 стагоддзі. Ну, вось мы зараз бачым гэтага самага журналіста, які задае такія наўпроставыя, такія шчырыя пытанні і атрымлівае ў адказ, ну, такія зневажлівыя, абразлівыя выпады. Яно падкрэслівае ў наступны раз, што наяўнасць гэтых журналістаў не сведчыць аб дэмакратычнасці выбараў. Но што тады казаць аб гэтых назіральніках, якія да прафесійнага назірання таксама не маюць ніякага дачынення. Ну і ввогуле, ведаеце, беларуская прапаганда за дзень, за два да 26 студзеня казала аб тым, ну як гэта так, як гэта адбываецца, што вось уже парламенты розных краін прымаюць рэзалюцыі, што ў нас несапраўдныя выбары, калі выбары яшчэ не адбыліся. Но выбары гэта працэс. Ён пачынаецца з магчымасці грамадзян удзельнічаць у партыях, аб'ядноўвацца ў партыі, рэгістраваць гэтыя партыі, магчымасць афіцыйна фінансаваць дзейнасць гэтых партый і не баяцца пагроз, ну, судовых пераследаў і астатніх пераследаў, якія могуць быць сёння ў нашай краіне. Выбары пачынаюцца з гэтага. Гэтая магчымасць была скасавана, апошняя магчымасць весной 2021 года. І таму ўжо тады магчыма было казаць, прымаць любыя рэзалюцыі аб том, што выбары 25 года не будуць не мець ніякага дачынення да справядлівасці, да, ну, не ведаю, да дэмакратычнасці. Яны не з'яўляюцца выбарамі ў самым шырокім такім сэнсе слова. Таму ўсе гэтыя, ну, размовы прапаганды зноў не маюць дачынення да выбараў. Гэтыя назіральнікі, якія прыехалі, і, ну, прыехалі як добрыя госці за кошт беларускага бюджэта, чаму не правесці, не ведаю, тыдзень, но і не больш за тое. Все остаецца на сваіх месцах. Вот я задавала пытанне на самом пачатку, ці супакоіўся Лукашенко, калі ён, ну, жыве ў свеце, які стварае беларуская прапаганда, ну, то, па ідэі, ён мусіў бы супакоіцца, бо гэта, ну, тая карцінка, у якой все кажуць, трэба ісці на выбары, та, у якой все галасуюць, все рады, все шчаслівыя, все кажуць, заставайцеся як мага даўжэй. Як вы мяркуеце, ён вот жыве ў гэтым свеце, ці все ж разумее рэальную сітуацыю, адкуль ён яе можа разумець? Ведаеце, ну, напэўна, адзіны істочнік такой шчырай інфармацыі гэта Коля. Такі, які сядзіць у планшеце і задае незручнае пытанне бацьку і, напрыклад, прапанаваў яму пазваніць да Зеленскага, як мы можам зараз зразумець тое, што адбылося на пачатку вайны. Я упэўнены, што тыя людзі, якія даносяць да яго інфармацыю, ну, зараз проста баяцца казаць праўду, бо гэта небяспечна казаць яму праўду. Гэта, ведаеце, як у часы, ну, амаль як у часы Сталіна. Я ўпэўнены, што ён бачыць тое, што адбываецца, што яго людзі, якія знаходзяцца побач, намагаюцца яго убедзіць у тым, што ўсё добра, ты перамог і ўсё астатняе. Но ўсё ж такі ён, ведаеце, пакуль не настолькі не ўяўляе сябе сапраўдны свет, і каб верыць гэтаму. Таму тая картынка, якую малююць, і тое, што знаходзіцца ў яго ўнутры, гэта две вельмі розныя карцінкі. Дзе ён можа знайсці незалежную інфармацыю,
Я не ведаю, я упэўнены, што ніякае КДБ не прыносіць яму, ведаеце, вось гэтыя выжымкі. Але чамусьці ён так, ведаеце, рэгулярна размаўляе і з вами, Ганна, і за мною. Я рэгулярна бачу, як на некаторых эканамічных нарадах ён ужывае такія словы, а вось гэтыя там пішуць, і потым прыводзіць такую даставерную інфармацыю. Таму якой-то, ведаеце, якія такія крыніцы ёсць, вельмі маленькія, дзе прабіваецца гэтая праўда, дзе ён сам з сабой спрачаецца, но я ўпэўнены, што гэта ўсё ж такі такія маленькія ручакі, не болей за тое. Ну, вы маеце рацыю, мы сапраўды часам заўважаем, што вот, ну, тое, што сказаў у нашым эфіры эксперт, госць, палітык, бо на гэта з'яўляецца рэакцыя уладаў, з'яўляецца часам рэакцыя самога Александра Лукашэнкі, но і тое, што было вядома раней, ну, што яму ён не карыстаецца сам інтэрнэтам, але яму робяць розныя раздрукоўкі. Это не толькі тое, што даюць дзяржаўныя СМІ, а хутчэй і все тое, што у тым ліку мы з вами сёння абмяркоўваем, таксама яны нейкім чынам слухаюць і перадаюць, і такім чынам ён рэагуе. Ну, давайте все ж пагаворым пра тое, што далей. Так? Я вот прачытала ў Фейсбуку Андрэя Ягорага, былога спікера Координацыйнай рады, 10 тэзісаў ён зрабіў пра перабранне Лукашэнкі. Вот некаторыя з іх каротка я перакажу. Паводле Ягорава это падзея шараговая, ну, але не тое, каб нічога не адбылося, што змены паводле Ягорава ўсё роўна адбудуцца, і не адбудуцца самі па сабе, і актарамі зменаў будуць грамадзяне, ці дакладней грамадзянская супольнасць унутры Беларусі, лічыць Ягораў. А грамадзянская супольнасць у Беларусі ёсць, ён таксама перакананы. І вот маглі б вы, адштурхоўваючыся ад гэтых тэзісаў, ці пацвердзіць іх, ці абвергнуць іх, ці сфармуляваць свае? Ну, ведаеце, Ягораў з'яўляецца маім, не пабаюся гэтага слова, сябрам, паплечнікам. І заўжды, калі мы з ім размаўляем, шмат размаўляем, у тым часле і у тым ліку і на філасофскія некаторыя тэмы, мы знаходзім з ім паразуменне. І таму я цалкам падтрымліваю гэтыя 10 ягоных тэзісаў. У якім сэнсе? Гісторыя разгортваецца перад намі такімі хвалямі, так? То бок мы мелі падзеі 2010 года, мы мелі вельмі такія сумныя выбары 2015 года і мелі падзеі 2020 года. Гэта не азначае, што абавязкова ў 2030 нешта адбудзецца. Вельмі шмат чаго залежыць ад таго, як будуць складацца такія знешнія некія падзеі, што будзе ўнутры беларускага грамадства, але тое, што асноўны такой рухаючым такім сілы будзе тыя людзі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, у гэтым я ўпэўнены на 100%. Не можа эміграцыя рабіць нічога большага, акрамя вось такого інфармацыйнага ўплыву, ідэалагічнага ўплыву, акрамя нейкай іншай такой падтрымкі, але гэта менавіта падтрымка. Гэта не рашаючая некая сіла. І ведаеце, ну, мы сёння зранку перапісваліся з гаспадаром Навумчыкам, які вельмі доўга ўжо знаходіцца ў эміграцыі, і прыйшлі да, ну, мне падаецца, да адной думкі о том, што наша справа ў тым, каб падтрымаць вось інфармацыйна, каб садзейнічаць некай міжнароднай дзейнасці, і каб наступная хваля не паўтарыла памылак ранейшых часоў, каб яна пайшла трохі далей. Таму я падтрымліваю Ягорава ў тых думках, што мы павінны глядзець у 2030 год, ну, калі не адбудуцца некія чорныя лебедзі, яны, канешне, магчыма кожны дзень, но і павінны падтрымліваць тых людзей, якія знаходзяцца ўнутры. Ну, асабіста для мяне гэтая падтрымка, гэта вот эта інфармацыйная праца, якая адбываецца і на маім канале, і на канале Белсат, дзе я працую, і на іншых. Я ўсё ж таки намагаюсь даносіць людзям праўду аб тым, што адбываецца ў эканоміцы, і неяк іх, ну так, эмацыйна таксама падтрымліваць. Но падкрэслю ў трэці раз, што я згодзен у тым, што перамены прыйдуць і іх зробяць людзі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. І грамадзянская супольнасць у Беларусі ёсць, яе немагчыма, ну, зусім знішчыць. І больш за тое, ну, знаеце, ведаеце, зараз беларуская дзяржава, яна і моцная не выглядае. Ўсё ж таки гэта, ведаеце, вельмі такое павярхоўнае, такое, ведаеце, не тое, што ў рэпрэсіі, но ціск такі павярхоўны, бо калі мы параўнаем з тым, што было ў Савецкам Саюзе, калі дзяржава прыходзіла і ў ложкі, і на кухні да грамадзян, у нас ўсё ж таки адбываюцца, ну, значна такія лягчэйшыя зараз падзеі, як не дзіўна гэта бы гучала. Таму грамадзянская супольнасць ёсць. Наша справа ў тым, каб падтрымліваць яе, і перамены прыйдуць менавіта і внутры Беларусі будуць. Ну і гэты тэзіс Ягорава пра тое, што
дэмакратычныя сілы не прынясуць зменаў Беларусі, менавіта людзі ўнутры Беларусі гэта зробяць. Калі гэта так і гэта праўдападобна так, у чым цяпер самая галоўная задача дэмакратычных сілаў, ну, да якіх вы сябе і далучаеце? Якіх рэальныя магчымасці насамрэч цяпер? Ну, мы разумеем, што яны вельмі малыя. І аб гэтым вельмі добра казаў Шрайбман у інтэрв'ю на «Жизнь Малінь». Аб тым, што Светлана Ціхановская і тыя людзі, які побач з ней, выконваюць працу такую вельмі дыпламатычную працу. І гэта толькі частка працы дэмакратычных лідараў, і гэтую частку яны робяць добра ці дрэнна. Ўсё ж такі не мне рабіць нейкія высновы, ўсё ж такі я лічу, што беларусы самыя павінны рабіць нейкія высновы, але калі мы параўнаем з гэтымі часамі, якія былі раней, то, канешне, праз 5 гадоў пасля 2020 года ніколі не было такого стаўлення ў свеце да лідараў, якія ўдзельнічалі ў папярэдніх выбарах. Таму гэтую працу яны робяць. Ёсць стасункі з сусветнымі лідарамі, ёсць кантакты, і, напэўна, мне падаецца, што яны могуць, ведаеце, быць вельмі карыснымі, спрыяць на наступным кроке. Але гэта тая праца, якая зараз не ўплывае на становішча ўнутры Беларусі. Мы гэта добра разумеем. Другая частка працы – гэта, канешне, інфармацыйная праца, і, канешне, я бы, ведаеце, калі б у меня было, 100 тысяч ці 100 мільёнаў долараў, я бы з іх большасць, 88% накіроўваў менавіта на працу сродкаў масавай інфармацыі, таму што гэта вельмі важна. І, магчыма, беларусы не разумеюць, наколькі вялікую ролю зараз выконваюць усе сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку і Радыё Свабода. Прабярыце з інфармацыйнага поля незалежных удзельнікаў ад «Зеркала» да «Еўрарадыё» і «Белсата». І падумайце ў гэты момант, што застанецца у беларускага гледача, слухача, які не тое, што з'яўляецца такім, ведаеце, прыхільнікам менавіта дэмакратычных каштоўнасцей, а і нейтральным, які жадае атрымліваць не толькі такую цалкам прапагандысцкую інфармацыю аб тым, як все добра ў Беларусі, а ўсё ж такі незалежную і такую ўзважаную інфармацыю. Таму я лічу, што наша праца ў тым, каб падтрымліваць міжнародныя стасункі і каб інфармацыйны ўплыў таксама аказваць на беларусаў унутры. І ёсць пытанне асобныя санкцыі, але вельмі такое спрэчнае, конечно. Давайте про санкцыі мы крыху пазней пагаворым, а тут у нас з'явіліся і каментары, і пытанні. Я хацела вам зачытаць, па-першае, каментары. У Беларусі маналітнае грамадства, і сарафаннае радыё ўсё роўна працуе без інтэрнэту, людзі не ходзяць у цырк. Маецца на ўвазе, напэўна, на выбары. Это як рэакцыя да таго, як людзі зрэагавалі на падзеі 26 студзеня. А далей пішуць, што бясплатным праездам падчас выбараў людзі скарысталіся, а ў цырк не пайшлі. І да вас пытанне, спадар Александр, грамадзянская супольнасць у Беларусі – это хто? Як вы адказалі? Ведаеце, у нармальным выглядзе, у тым, што у нас было да 2019 года, гэта, канешне, і у нас было шмат структур ад Еўра-Беларусі да аховы птушак, да арганізацыі зялёных і так далей. То бок грамадзянская супольнасць – гэта калі грамадзяне аб'ядноўваюцца ў нейкія структуры і кіруюцца і рухаюцца ў той бок, якім яны зацікаўлены. То бок, ахова помнікаў ці праца з зялёнай павесткай ці з чымсьці іншым. Гэта не толькі палітычны рух, конечно, палітычны рух заўсёды стаіць асоб. Зараз мы не бачым гэтых структур, але людзі засталіся, і людзі робяць тое, што яны могуць рабіць зараз у гэтых накірунках. І ў гэтым сэнсе у меня есть некае уяўленне, што такая, ведаеце, не адліга, але ўсё ж такі некае свежае паветра будзе у бліжэйшыя часы, бо немагчыма так захоўваць краіну ў сённяшнім стане, калі нічога не дазволена. Ўсё ж такі не палітычная актыўнасць, я ўпэўнены, што будзе неяк разгортвацца. Но яшчэ раз падкрэслю, калі немагчыма гэта рабіць, ведаеце, так цалкам афіцыйна, гэта робіцца неафіцыйна, бо людзей ж не стрымаць. У людзей нікуды не сыходзіць іх жаданне тварыць дабро, няхай і не ў палітычным сэнсе. Культурным, магчыма, асветніцкам, умоўным у тым ліку, але нешта адбываецца, падзеі адбываюцца ў Беларусі.
От што да сітуацыі ў дэмакратычных сілах мы пачалі гаварыць, вы апублікавалі такі даволі крытычны пост у Фейсбуку пра тое, як быў арганізаваны форум «Беларусы годныя лепшага». Вы былі ўдзельнікам яго, і форум прайшоў у Варшаве 26 студзеня. Ну, крытыка тычылася не зместу, а арганізацыі форуму. Но паколькі гэта дэмакратычныя сілы, у дэмакратыі кожны мае права і крытыкаваць, і выказваць свае заўвагі, што абсалютна слушна. Патлумачце, калі ласка, нашай аўдыторыі, што вас засмуціла як удзельніка форуму, што было не так? Ну, дзякуй за пытанне. Па-першае, у меня есть жаданне ўсё ж таки падзяліцца тым, якім был мой выступ. Я казаў о нашай падзеленасці, аб тым, што зараз наша нацыя падзеленая і не толькі на тых, хто з'ехаў і хто застаўся, а сацыяльныя пытанкі паказваюць, што і ўнутры краіны, як я ўжо казаў, толькі траціна падтрымлівае Лукашэнку, прыкладна траціна супраць пункту гледжання і дэмакратычных каштоўнасцей, і такога наўпростага эканамічнага незадаволення тым, што адбываецца. Ну і сярэдзіна такая, ведаеце, нейтральная, якая таксама не падтрымлівае Лукашенко. І у нас настолькі вялікія гэтыя часціны, што няма ніякіх перспектываў на тое, каб адна перамагла іншую. Калі у нас адбудуцца дэмакратычныя змены, мы ўсё роўна будзем павінны размаўляць адзін з адным. І сэнс майго выказвання, сэнс майго 5-хвіліннага спіча быў менавіта аб тым, што трэба размаўляць адзін з адным, бо, ну, ведаеце, ціск і перамога – гэта не тое, што чакае нас наперадзе. Магчыма, у нас будуць адбывацца падзеі такія падобныя да круглага стала 89-го года ў Польшы ці 77-го ў Гішпаніі. Но вось трэба размаўляць, все ж таки трэба размаўляць. Што ж датычыцца менавіта самого форума, ведаеце, я назіраў, як была у нас такая, ведаеце, здвижка по рэгламенту на гадзіну і болей. І ў выніку, ну, добра, я чалавек, які кожны дзень дзесьці ў СМІ прысутнічае, размаўляе на эканамічную большую частку тэмы, і я падрыхтаваны да ўсялякіх выпадкаў. Но калі я назіраў, як на самы канец, на самы фініш былі пастаўлены ў рэгламенце тыя самыя сацыяльна такія неабароненыя прадстаўнікі, такія, ведаеце, прадстаўнік квір грамадзян, прадстаўнік вельмі малады, ці прадстаўніца, пенсіянерка, чалавек з вялікімі праблемамі з вачамі. Так? І калі яны былі пастаўлены на самы канец, і калі ў зале засталіся, таму што было вельмі недобра арганізавана менавіта з-за таго, што, ну, вось гэты рэгламент быў збіты. Мне было балюча за гэта. Но галоўнае, калі мы паглядзім на тое, як арганізаваны был форум, ёсць две магчымасці. Арганізоўваць форум як нараду ў райвыканкаме, ці арганізоўваць сапраўды як такія зборныя канцэрты, як арганізоўваюцца такія вось падзеі. У чым адрозненне? Нарада ў райвыканкаме – гэта калі кіраўніцтва прыйшло на самы пачатак, сказала там прамову патрэбную, і ў першым перапынку сышло па сваім вельмі важным справам. А вы рабіце, што жадаеце. Ну, а калі мы кажам пра ўсё ж такі больш сур'ёзныя падзеі, то там павінна кіраўніца ці лідарка, якая у нас зараз ёсць лідарка дэмакратычнай нашай супольнасці, яна павінна быць у канцэ, каб людзі чакалі і каб людзі, ведаеце, каб напруга шла там паступова, так, ад малага к большаму. Таму павінна было быць арганізавана менавіта так. Мне вельмі сумна, што я павінен даваць людзям, якія займаюцца арганізацыяй, вось такія не ведаю, нейкія парады, да? Но калі я бачыў у рэгламенце, што Светлана Ціхановская павінна выступаць на плацу в Варшаве ў 13:15, і ў 14:00 яна павінна ўжо быць на гэтым самым форуме, і таксама ў ёй запланаваны нейкі выступ. Я разумеў, што гэтая здвижка, гэтая непавага да людзей, якія прыйшлі на форум, яна запланавана некалькі дзён таму, што будзе вось гэтая самая гадзіна, калі людзі будуць не ведаць, чым сябе заняць, і што гэта сістэмна. Гэта не тое, што нехта памыліўся, а гэта было запланавана адразу. Ну і шмат чаго яшчэ я напісаў у сваім артыкуле у Фейсбуку. Мне вельмі сумна, таму што менавіта такімі крокамі, ну і вось гэта наша афіцыйная дэмакратычная, як гэта казаць, структуры
яны страчваюць давер ад тых самых беларусаў, якія іх раней падтрымлівалі. Яны бачаць да сябе гэтае стаўленне і наступным разам ўжо і не прыходзяць і не падтрымліваюць менавіта такімі крокамі. На жаль, я павінен об этом казаць. Ну, я спадзяюся, што нас слухаюць і людзі з каманды Святланы Ціхановскай, якія адказваюць за пратакол. І вот, тыя заўвагі, якія вы далі, яны нейкім чынам улічаць у наступных мерапрыемствах. Будзе спадзявацца, што так адбудзецца. Калі вы атрымаеце зваротную сувязь, так напішыце пра гэта ў Фэйсбуку. Я хацела трошки на іншую тэму пагаварыць і звярнуць увагу на заяву дзяржсакратара ЗША Рубія пра вызваленне грамадзянкі ЗША. На якой аднабаковым парадку, як было сказано ў заяве, пайшлі ўлады Беларусі. Далей нашы журналісты расследавалі, хто гэта грамадзянка. Высветлілася, што яна зусім недавно была затрыманая. Выглядае, што яна просто даволі часта прыязджала да родных людзей у Беларусь, што яна беларуска, але мае цяпер амерыканскі пашпарт таксама. Што можа стаяць за гэтым вызваленнем, за гэтай заявай у дзень галасавання? Як вы мяркуеце? Мы бачили з вами вызваленне, некалькі хваляў вызвалення ўжо за гэты астатні год. Я могу, конечно, толькі падтрымліваць вызваленне кожнага чалавека. І гэта ўсё зноў, ведаеце, такія сігналы падмаргівання не ў бок грамадзян унутры Беларусі. Таму што няма ніякага сэнсу, з пункту гледжання Лукашенка, яго паплечнікаў, нешта казаць беларусам унутры, калі ўсё пад кантролем, калі усе празрысты, і можна праверыць, што ў кожнага ў тэлеграме, ў тэлефоне, якія шкарпеткі ён сёння адзеў. Гэта, канешне, падміргванне ў бок захада, і гэта вось такі яшчэ адзін крок, калі Лукашенка кажуць аб тым, што глядзіце, давайте пачынаць размаўляць, бо я магу зрабіць гэта, магу зрабіць гэта. Нічога болей за гэтым не стаіць, магу толькі парадавацца таму, што наступная палітвязня у нас на волі, не ведаю, было да яе стаўленне як да палітвязня ці не, у любым выпадку. Ведаеце, знаходзячыся там за кратамі, я разумеў, што 80% тых людзей, якія там знаходзяцца, не павінны там знаходзіцца. Вось, таму гэта такая, ведаеце, размова, зноў размова з ЗША, пытанне толькі... Глядзіце, ёсць амерыканскі грамадзянін Юрась Заньковіч, якого прапаганда паказвае як каментатара пра дзейнасць Радыё Свабода, увогуле пра дзейнасць Амерыкі. Чаму не Юрась Заньковіч быў гэтым разам вызвалены? Чаму не гэта быў такі крок для Амерыкі? Таму што Юрай Заньковіч і Віктор Бабарыка і Маша Калеснікаў, яны каштуюць дорага. Магчыма, іх маглі бы памяняць, але, напрыклад, на пакаленым наеннем ці для Лукашэнкі. Таму гэта каштоўнасці для Лукашэнкі, яны не будуць вызвалены хутка. Учора ў жывым эфіры «Свабоды прэміум» быў былы кандыдат на прэзідэнта на выбарах 2006 года Александр Беленкевіч. Ён гаварыў, сярод іншага, пра тое, па якіх прычынах Лукашенка ў розныя гады вызваляў палітвязняў. Ён казаў на пачатку пра 2008 год. Давайте паслухаем. У Беларусі так сапраўды усіх падчыстую палітычных вязняў, у нас яны заўсёды былі, вызвалялі 2 разы. Вызвалялі ў 2008 годзе, калі адбылася частковая анексія Грузіі, вайна ў Грузіі, і Расія адхапіла частку тэрыторыі гэтай краіны. І ў 2014 годзе, калі быў захоплены Крым Расійскай імперіі, і калі ўсходняя Украіна таксама была захоплена. 2 разы. Чаму менавіта ў гэты момант Лукашенко вызваляе палітвязняў? Таму што Лукашенко кожны раз вельмі моцна спалохаўся, што з ім можа адбыцца падобнае. І можа і Беларусь быць далучана так, як гэтай тэрыторыі суседзяў былі далучаны да Расійскай Федэрацыі. І, напрыклад, калі казаць пра 2008-2009 год, это 2-3 гады пасля выбараў, якіх я ўдзельнічаў, то тады Еўропе спрабавалі у выніку гэтых агрэсіўных крокаў Расіі все ж таки умацаваць суседнія краіны, каб там не адбыліся тыя падзеі, якія мы зараз пералічылі. І каб не адбылася магчымая агрэсія ў Беларусі, то в 2008 годзе сам Саакашвілі, я яго добра ведаю, многа разоў размаўлялі,
телефоновал несколько раз Лукашенко и говорил, что усими способами знайти способ полепшить отношения с Европой. Как все-таки у тебя было два крыла замежной политики. С Россией ведомо якое. Погляди, что с нами робить. И с тобой могут зробить. Ты мусишь иметь подтримку хоть частковую Европы. И Лукашенко почал подавать сигналы. І я меў размовы з кіраўніком еўрапейскай дыпламатыі Хавьером Саланай, быўшы кіраўнік НАТО, вельмі вядомы палітык на той час еўрапейскі. І ён раіўся, такім чынам, ён казаў, што я гатовы як-то там пачынаць дыялог з Беларусіяй, каб умацаваць вашу незалежнасць, але як адрэагуюць дэмакратычныя сілы. Я казаў, што нармальна адрэагуюць, толькі трэба ставіць умову вызвалення вязняў. І праз пэўны час, праз паўгады пачалося вызваленне і вызвалілі ўсіх вязняў. Але глядзіце, тады, калі Лукашенко спалохаўся, потым у 2014 годзе ён зноў вызваліў усіх палітвязняў, асабліва тых, што ў 2010 годзе пасадзіл на выбарах. І зноў жа ён са страху пачаў вызваляць, щоб Еўропе паказаць, што са мной можна. І зараз ён спрабуе, але так слаба гэта ўсё, таму што яму мешаюць траўмы гэтыя, ён атрымаў у 2020 годзе. І Лукашенко зараз не вызваляе ўсіх. Я думаю, што яму проста маральных сіл не хапае, гэты страх падаўляе гэтае жаданне. Так мяркуе былы кандыдат на прэзідэнта Александр Меленкевіч, і першым мы пагаворым пра ягоную заяву. Я хацела агучыць вынікі апытанкі, якая цяпер ідзе на нашым сайце. І пытанне фармуляванае такім чынам: ці зменшыцца, на вашу думку, рэпрэсіі пасля выбараў? Так, адказалі 20% людзей, якія прагаласавалі, не 80%. Я заклікаю таксама галасаваць, адказваць на гэтае пытанне, заклікаю каментаваць, задаваць пытанні Александру Кныровічу, а таксама выказаць сваю думку пра тое, што сказаў Александр Меленкевіч. Ну і вяртаючыся да таго, што ён гаварыў, на якіх умовах цяпер Лукашенко можа вызваліць палітвязняў? Ці вот это, што ён спалохаўся, як тады, ці гэта працуе ў 2025 годзе? Вы ведаеце, я магу толькі падтрымаць развагі гаспадара Александра, бо з боку трендаў ён все вельмі добра адлюстраваў і страх Лукашэнкі, і патрэба у другім крыле. Ёсць менавіта гэта адрозненне, аб якіх он таксама казаў, аб тым, што зараз іншы страх у Лукашэнкі, таго, чаго не было у тыя разы, калі ён вызваляў палітвязняў. У яго есть страх народу Беларусі внутры, тады ему казалось, што ён усё кантралюе, але 2020 год нанес ему вялікую траўму і, магчыма, гэта і стрымлівае. Но яшчэ трэба падкрэсліць яго, канешне, адносіны з номенклатурай, з апаратам, бо зараз мы ведаем, што і номенклатура таксама разумее, Лукашенко ўжо не той Лукашенко, які быў у 2014 ці ў 2008 годзе. І таму гэта ўсё стрымлівае яго. Калі б у нас быў уплыў толькі аднаго фактара, то бок толькі фактара страха анексіі з боку Крамля, то, напэўна, вызваленне палітвязняў шло бы значна хутчэй і адносіны з Захадам былі бы лепшыя. Але ёсць яшчэ і ўнутраныя фактары. Ну і цалкам, вось гэта, ведаеце, страх анексіі зараз не такі, які быў у часы, калі былі падзеі вайна ў Грузіі, ці калі была анексія Крыма. Мы разумеем, што зараз для Пуціна гэта не перамога, калі ён далучыць да Расіі і Беларусь, бо калі вы запытаеце у расіян, так Беларусь ужо знаходзіцца ў складзе Расіі, нягледзячы на тое, што гэта все ж таки незалежная яшчэ фармальна дзяржава наша Беларусь. Таму я бачу вось гэтыя іншыя, гэта новыя чыннікі, гэта страх таго, што ўнутры Беларусі народ можа адрэагаваць, і не толькі, ведаеце, народ Беларусі, а і асобная яго частка, номенклатура. Вы сказалі пра тое, што вызваленне Марыі Калеснікавай, Віктара Бабарыкі, палітвязняў такіх, як Мікалай Статкевіч, это я ўжо дапаўняю, як Павал Севярынец, як Сергей Ціхановскі, дорага каштуе. Якая цана? Як вам падаецца, якая цана, за якую Лукашенко можа вызваліць гэтых людзей? Ведаеце, гэта такое цяжкае пытанне, і пытанне пра будучыню, у якім шмат як бы, ці магчыма і так далей. Гэта толькі нашы развагі, но магчыма зняцце ўсіх санкцыяў.
всех санкций и такое возврат до ситуации, до становішча, якое было ў 2019, 17, 16 годах, калі ў яго была магчымасць абапірацца на гэтыя самыя два крылы, аб якіх казаў гаспадар Меленкевич, магчыма, вось такой прыход да таго становішча, некае спакойнае жыццё маленькага диктатора ў сярэдняй еўрапейскай краіне, магчыма, такая сделка, такія умовы маглі бы быць. Ну, але як іх сёння дасягнуць, мне, я не ведаю гэтага шляха. Я не ведаю гэтага шляха, бо ён прыняў удзел у агрэсіі супраць Украіны, і гэта, канешне, замінае гэтым размовам. Як вы мяркуеце, якія санкцыі ў дачыненні да рэжыму ў Беларусі могуць быць эфектыўнымі? Я нагадаю, што збольшага самыя сур'ёзныя санкцыі былі ўведзены за пасадку самалёта з Романам Пратасевічам, за арганізацыю міграцыйнага крызісу, за ўдзел у вайне, і сур'ёзных санкцый за масавыя рэпрэсіі супраць насельніцтва, за палітвязняў, сур'ёзных санкцый фактычна не было. Ведаеце, я па-іншаму стаўлюся да санкцый. Для мяне санкцыі гэта не маюць мэтай, нейкія непасрэдна нейкія вынікі для эканомікі Беларусі. То бок мы ведзем нейкія санкцыі супраць, напрыклад, Легпрома, і у нас будзе там -1%, і гэта будзе азначаць, што мэта дасягнута. Для мяне зусім іншы падыход да санкцыяў. Ёсць нейкія падзеі, як вы згадалі, напрыклад, пасадка гэтага самага Ryanair, ці міграцыйны крызіс. І за гэтыя падзеі паказваецца чырвоная картка. Гэта такі сігнал аб тым, што мы бачым, што ты робіш, і мы з гэтым не згодны. Ці будзе ў гэтым эканамічны вынік? Для мяне не істотна, бо мы разумеем, што няма такіх санкцыяў, якія, улічваючы адчыненую мяжу за ўсходам, улічваючы стасункі з Кітаем, могуць паўплываць на беларусаў, ведаеце, знізіць іх доходы на 50%. І пытанне, а ці жадалі б мы? Я асабіста не жадаў бы, каб беларусы апынуліся ў такім стане, калі ў них на 50% упалі іх доходы. Я ўвогуле не жадаю такіх санкцый, якія паўплывалі бы на гаманцы такіх беларусаў, якія проста ходзяць на работу, проста працуюць, плацяць падаткі і не ўдзельнічаюць у рэпрэсіях. Таму я бы ўсё ж такі ў гэтым сэнсе кіраваўся паразуменнем аб тым, што санкцыі павінны быць на асоб. Як учора, напэўна, былі навіны аб тым, што Великабританія ввела санкцыі супраць тых, хто зараз фальсіфікаваў гэтыя выбары. Супраць гаманцоў Лукашэнкі, калі даказана, что я предприемство, потому что у нас любые предприемства, это асабістыя ўласныя, выконваюць такую функцию чырвонай карткі. Я бы прапанаваў не лічыць, не рабіць эканамічныя разлікі, бо эканамічныя разлікі не звязаны з пераменамі, з дэмакратыяй унутры Беларусі. Я прашу прабачэння нашай аўдыторыі, у нас трошки зрываецца сувязь, я спадзяюся, она наладзіцца. У меня да вас пытанне наконт падыходу да вызвалення палітвязняў. Напрыклад, былы сябра кабінету Валер Кавалевскі і была сябра аб'яднанага пераходнага кабінету Ольга Горбунова. Мяркуюць, што павінны быць два асобныя трэкі. Адзін — это перамовы аб вызваленні палітвязняў, як, напрыклад, падчас вайны з расейцамі таксама вядуць перамовы аб вызваленні палонных. І другі трэк — это санкцыйны ціск, і яны не павінны быць взаемазвязаныя. Які ваш падыход? Я ўпэўнены, што жыццё чалавека — гэта галоўная каштоўнасць. І я ўпэўнены, што таксама, як зараз Украіна і Расія ведуць паміж сабой перамовы і абменьваюць военнапалонных, не гледзячы на адсутнасць іншых стасункаў. Мы разумеем, што гэта два ваюючых бака. І тым не менш перамовы і гэты абмен ідзе, даже ў гэтых умовах. І таму я ўпэўнены, што і ў нашых умовах мы павінны шукаць шляхі, размаўляць з рэжымам. Гэта не азначае прызнанне рэжыма. Ведаеце, вось гэта рыторыка, Латушкі і іншых такіх прыхільнікаў, ведаеце, да апошняга стаяць на сваім.
Яна мне не блізка, таму што калі Украіна размаўляе з Расіяй, гэта не азначае, што яна прызнае права Расіі на акупацыю Украіны. Таксама і мы, калі мы размаўляем о магчымых умовах вызвалення палітвязняў, не азначае, што мы прызнаем рэжым Лукашэнкі. Гэта ўсё ж такі два вельмі розных пытання. Але для мяне любыя крокі, якія могуць прывесці да вызвалення людзей, яны магчымыя, яны прыемлемыя. І, канешне, ведаеце, ну вось есть, напрыклад, у нас санкцыі супраць тавараў секонд-хенд. Гэта такія дзіўныя санкцыі, якія введзены з пункту гледжання дакумента, каб, ведаеце, каб не падтрымліваць эканоміку Беларусі, але яны ніяк не ўплываюць на эканоміку Беларусі. Яны ўплываюць толькі на самых беларусаў, якія не маюць магчымасці прыйсці і купіць гэтыя самыя тавары секонд-хенд, якіх у нас много. І, магчыма, крокамі, ведаеце, зняцця санкцый такіх, якія не ўплываюць на магчымасць Беларусі падтрымліваць Расію, а якія ўплываюць менавіта на самых беларусаў, мы маглі бы пачаць гэтую размову, але тут трэба падкрэсліць, што, канешне, у нас няма ніякіх такіх наўпроставых стасункаў паміж беларускай дэмакратычнай апазіцыяй і беларускім рэжымам. Яны ўсе ўскосныя праз тых палітыкаў, якія існуюць на захадзе, і, канешне, наш уплыў мы павінны аказваць у гэты бок, што і робіць Валер Кавалевскі і некаторыя іншыя, і дзякуем вялікі за гэта. І у меня да вас апошняе пытанне. Вот як вы мяркуеце, што цяпер мае сэнс рабіць, ну вот кожнаму чалавеку ўнутры Беларусі, чалавеку беларусу за мяжой? Вот калі падаецца, што перамены не блізка, можа недасягальныя, і што все это надоўга, што мае сэнс рабіць, ну вот каб не звар'яцець, каб не сесці за краты, каб не расчаравацца, але каб, ну вот, застацца сабой і быць верным сваім перакананням? Якая ваша парада? Ну і, напэўна, і то, як вы жывеце таксама. Но я все ж таки удзельнічаю у дазволеным за мяжой такім палітычным полі, і гэта не моя парада рабіць так усім беларусам. Так? Я бы параіў у першую чаргу паклапаціцца аб сваім такім душэўным стане, аб сваім матэрыяльным стане, аб сваім здароўі. Паклапаціцца сваіх блізкіх, і калі у вас засталіся пасля гэтага якія-то сілы, толькі тады, ну, рабіць свой унёсак у першую чаргу беларушчыну. Я не прапаную удзельнічаць у палітычным нейкім рухе. Чаму? Таму што, ну, ведаеце, на сёння на гарызонце няма ніякіх такіх вялікіх падзей, якія маглі б паўплываць на перамену Беларусі вось, ну, зараз, так? Калі не лічыць гэтых самых чорных лебедзяў. Але калі вы не будзеце удзельнічаць у дзяржаўных мерапрыемствах настолькі, насколькі гэта магчыма, хадзіць з чырвона-зялёнымі флагамі і, ведаеце, спяваць песні, не ведаю, сестёр Груздзевых, калі вы будете захоўваць сваю асабістую ідэнтычнасць, сваё асабістае стаўленне да таго, што адбываецца, так? Калі вы будете жыць незалежна ад дзяржавы і будете паспяховымі ў той справе, якой вы займаецеся, калі вы з'яўляецеся праграмістам, праграмуйце, калі вы спявак, спявайце, калі вы не ведаеце будаўнік, будуйце. Калі вы будете рабіць гэта добра, будете паспяховым чалавекам з нармальным матэрыяльным дабрабытам, з устойлівай сям'ёй і з здаровымі поглядамі на свет, гэта будзе найлепшым унёскам будучыні новай Беларусі. Вы самыя з'яўляецеся вялікай каштоўнасцю, калі вы самі абапіраецеся на сябе, а не на беларускую дзяржаву ці на кагосьці іншых. А яна хоча, каб усё, што было ў вас, залежала ад яе. Не дайце ей гэтай магчымасці, і ўсё будзе добра. Гаспадар Александр, дзякуй вам вялікі, што ў вашым шчыльным графіку вы знайшлі час для «Свабоды прэміум», для нашага штодзённага эфіру «Пік свабоды», які цяпер у жывым эфіры адбываецца. Дзякуй вам вялікі за вашыя парады, за вашы экспертныя ацэнкі, за вашае меркаванне. Дзякуй вам, прабачце за нейкія праблемы з сувяззю, і дзякуй за запрашэнне яшчэ раз. Мы былі ў жывым эфіру «Піку свабоды» разам з сябрам каардынацыйнай рады, блогерам, прадпрымальнікам, былым вязням Александром Кныровічам. Я Ганна Совась развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.